наступаючими колядами, Новим годом. Сьогодні ви побачите, як гуляла молодь у минулі часи. На коляди робилося шмат гульню, але зараз у вас є можливість побачити, коли додаєте гудзейнічаць у такой гульні, як ви казали, жадіть пацярэшкі. Сенс гэтай гульні – гэта выбор пар, такое вяселле смеха. Вось. У гэтай гульні ёсць два галоўных персонажа – бацька і матка. Яны кіруюць усім працэсам, яны злучаюць пары і даюць благословенне сваім дзеткам. Дзеткі – хлопцы, дзядулькі, дзяўчыны, бабулькі. Вось. В гэтым нам памогуць гурты «Рама», «Веснянка», «Этносуполка». І мы зараз паспрабуем усё гэта вам паказаць. Мы пачынаем.
гора.